Добрый дзень, мяне завуць Прэс Вераніка. Я вучаніца 10 класа Жамчужніцкай сярэдняй школы. Рэгіна Рыўтовіч, беларускае пісьменства. Даўным-даўно, у век лучыны, прыйшла ў наш край упершыню навука літараў з карыны, што ратавалася з агню. З тае пары крынічыць слова празрыстай мудрасці вякоў, і горад Полацк, як аснова пісьменства нашых землякоў. І праз стагоддзі працы плённай, дзе лёсаў кружаць віражы, бібліятэк не злічыш сёння, кнігарні поўняць стэлажы. Квітнее родная старонка, пісьменства шырыць творцаў штат. Набыткаў поўніцца скарбонка, друкарскі рупіцца варштат. Не зведаць нам аб тым, што будзе, як не забыцца дзён былых. Шануйце слоў пяшчоту, людзі, жыцця святло бруіцца ў іх.